Мы ж ведаем, хто такія беларусы. Яны будуць альбо на пазітыве, альбо ім будзе по барабану. Як бы большасці по барабану, дарэчы. Са мной спрачаюцца, што я кажу, корж і песні каржа гэта расійская культура, і гэта расійскія песні. А наши люди мне кажут, ну почему ты такой радикальный, ну это же тоже наше, ну почему? Ну не наше это ніколі не будзе нашим. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождается Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а шукаць і фармуляваць гэтую ідэю сёння мы будзем разам з маім госцем, музыкам, выдатным выканаўцам, паэтам, аўтарам, спеваком і акторам Змітром Папко, больш вядомага як Вінсент. Прывітанне. Прывітанне, Зміцер, вельмі рады тут быць. Дзякую за запрашэнне. Зміцер Лукашук гэта легенда, наш танк, машина. Калісьці у Менскую эту вуліцу Чырвоную назовем імя Лукашука, там дзе дом радыё стаіць, вот, потому что один Лукашук робіць больш, чым увесь дом радыё. Ну, дзякуй за добрыя словы, але ўсё ж таки давай паговорым пра цябе, пра вот майго цёзку Змітра. Зміцер, а ці можаш расказаць усё ж таки, адкуль у табе беларускасць? Адкуль яна ў табе ўзялася? Таму што ну реально тупо пытаться адкуль там польскасць у паляка, там нейкая нямецкасць у немца, а у беларусаў зусім іншая сітуацыя. Як неяк сказаў мне Зміцер Дашкевич, што беларусамі не нараджаюцца, імі становяцца. Вот што ў цябе было? Які-небудзь падзея, я не ведаю, слова, кніга, песня ці яшчэ што-небудзь, што цябе падштурхнула і збіла з нармальнага дороги грамадзяніна Беларусі на вот эту крывую сцяжыну беларускасці? Ну вось вы узгадалі Змітра Дашкевіча, гэта цікава, таму што я калісьці даведаўся, што Зміцер Дашкевіч нарадзіўся ў Івацэвіцкім раёне, што цікава. Я нарадзіўся в Івацэвічах. У нас там вельмі шмат дастойных, годных беларусаў заўсёды нараджалася. Гэта цікава. Ну той же Касцюшка, гэта ж наш чалавек, ён у Івацэвічах, ён у Косаве нарадзіўся, там 13 кіламетраў ад Івацэвічаў, а я ездзіў роварам, ось калі быў малы падлетак, мне 9 гадоў было, я роварам ездзіў ужо у Косаўскі палац, ён быў тады разбураны і сядзіба Касцюшкі, но мы ведалі, што там нарадзіўся Касцюшка, і вось магчыма таксама гэтае месца, дзе я нарадзіўся, яно ад нараджэння давала як бы некія сілы такія, таму што гэта гістарычна Літва, што цікава, Івацэвічы, вось, а напрыклад моя прабабуля, яна паходзіць з Выганашчаў, гэта Выганаўская возера, там Целеганская лыжная фабрыка, можа быць, хто ведае, гэта ўжо палессе такое, яны гаварылі такой палешуцкай гаворкай. А калі ехалі людзі з Івацэвічаў, то яны казалі, едзем з Літвы, тыпу, вось Івацэвічы гэта была яшчэ Літва, а там за пераездам, калі ўжо туды ўніз едзеш на тыя вёсачкі, гэта ўжо палешукі былі. Вось, поэтому магчыма зямля неяк дала, таму што я, калі мне правялі ў хату інтэрнэт, калі мне было 14 гадоў, пачаў чытаць пра беларускія справы. Прычым пра тыя, якія у Беларусі было мала чуваць, у асноўным інфармацыя з-за мяжы неяк падавалася. Вось, і тады я пачаў супастаўляць факты, і тады... Зміцер, вылучаешься, што перабіваю. А чаму? Вот у 14-гадовы падлетак у Івацэвічах, хай сабе такое знакавае месца, але вакол цябе, у цябе ў класе, твае сябры ў двары, яны ўсе как бы звычайныя беларусы, гавораць там па-расейску, ну можа быць там троху на трасянцы, ім гэта ўся беларуская справа глыбока па барабане. Чаму? Вот ты у 14 гадоў пачаў цікавіцца беларускімі справамі.
Ну, яно натуральна так атрымалася, таму што я кажу, атрымаўся доступ да інтэрнэту, і тады чалавек ужо мае шырокі доступ да рознага роду інфармацыі. А тое, што мы выберем, гэта ж ужо ад нас залежыць. Хтосьці абірае беларушчыну, хтосьці там зацікаўлены спортам, напрыклад, а я быў і спортам зацікаўлены, і беларушчынай, што цікава. То бок я пачаў чытаць газету «Прэсбол», напрыклад, у інтэрнэце. Акрамя таго, што я ў кіоску пакупаў саму газету, то яшчэ і чытаў. Увесь час і сядзеў на форуме Прэсбола, вельмі там змагаўся за это, каб усе па-беларуску пісалі на форуме, там я быў фанатам нацыянальнай зборнай па футболе і гэтак далей. Вось. І я думаю, што магчыма гэта таксама на генетычным некім узроўні, потому што таксама ў маёй сям'і па лініі бацькі, напрыклад, ёсць і прафесура менская, якая таксама, вось я помню, мой дядька, вечная памяць, Геннадий Иванович, ён казаў, а якая мне розніца? А ён быў прафесарам фізікі у БДУ. А якая мне розніца? Я скажу, цягнік рухаецца з кропкі А з кропкі Б. І ён быў адзін з першым, які пачаў па-беларуску выкладаць фізіку, напрыклад. Вось, ён мне такое казаў. А па мамінай лініі гэта вельмі добрыя людзі, гэта такія, скажам, рахманыя, такія файныя беларусы, працавітыя людзі, але у іх вось менавіта гэтай беларускасці такой не было, такой менавіта, скажем, которая у мяне аднекуль узялася. Поэтому, можа быць, гэта па бацькавай лініі перадалося. Магчыма, таксама пра тое, што былі настаўнікі вельмі добрыя, а я вучыўся ў ліцэі, гэта вельмі моцная школа там у нашым горадзе, скажем так. Ну і потым ужо паступіў у Менск, паступіў я на журфак БДУ, на который на маім курсе былі такія людзі, як Ягор Марцінович, галоўны рэдактар нашай Нівы, Мікіта Мелказёраў, там Дар'я Гуштын, там нават всіх не пералічыць, все, каго мы сёння ведаем. І вось там, ну, той жа Франак, напрыклад, вучыўся з намі таксама, і іншае, нават не буду называць усіх, таму што не ведаю, ці у дадзеных умовах як бы варта іх называць, ну, з пэўных прычынаў. Ну, а на журфаку мы ўжо развялі такі рэйш, што ўжо мы як бы шырока пачалі дзейнічаць, пачалі выступаць, то бок там адбыліся першыя мае выступы з беларускім рэпам, і адтуль я ўжо перайшоў на нейкія клубныя сцэны і гэтак далей. І на самім журфаку мы шмат праводзілі беларускіх імпрэзаў, ну, але гэта ўжо як бы была іншая гісторыя, а школа, яна, я думаю, што настаўнікі дапамаглі, і мне было вельмі цікава гэта заўсёды, вот проста цікава. Але са сваёй беларусаарыентаванасцю у часы вот школьныя ты не адчуваў сябе белай варонай? Не адчуваў. Вось, ведаеце, у нас гэта было пазітыўна, я бы сказаў. То бок людзі стараліся па-беларуску размаўляць, і гэта было добра, што ты валодаеш. Дарэчы, напрыклад, у нас шмат людзей здавала вот на тэставанні на ЦТ, менавіта беларускую мову абіралі. Вось я, напрыклад, здаваў беларускую мову, беларускую гісторыю і ангельскую мову, вось я памятаю. І гэта нармальна. Насамрэч, беларусы нармальна ставяцца да беларускай мовы, і часам яны самі сябе абмяжоўваюць штучным чынам. Вось, напрыклад, сядаюць людзі ў таксоўку, пачынаюць па-расейску размаўляць, і таксіст з імі па-расейску размаўляе. Потым аказваецца, што і таксіст, і гэты чалавек могуць па-беларуску размаўляць. То есть людзі штучна абмяжоўваюць. А мы павінны ўзяць за правіла: бачыш беларуса, размаўляй па-беларуску. Вось, бачыш беларуса, адразу да яго па-беларуску размаўляй. Гэта павінна быць правіла. І тады мы не будзем штучна абмяжоўваць гэтых людзей. Нам здаецца, што ніхто па-беларуску не размаўляе. Гэта не так. Гэта, я думаю, што гэта не размаўляе. Той думае, што ён не размаўляе. Жывем як у некім чорна-белым фільме. Бачыце беларуса, старайцеся. Прыехаў Убера таксіст па-беларуску, прозвішча, там не прозвішча, імя заўсёды бачна, вот беларускай гэта, як у пашпарце напісана. Адразу яму прывітанне. І вы здзівіцеся, акажацца, што ён таксама з вами будзе па-беларуску гаварыць. Але я вось таксама часам кажу, чаму вот там знаёмым, там чаму ты не размаўляеш? Ты ж беларускамоўны, чаму ты не размаўляеш вот з тымі людзьмі, там з беларусамі,
ну рускамоўнымі там ці з украінцамі по-беларуску. Ну я вот не хочу, каб вот был нейкая там дискомфорт у іх, каб вот, ну то есть беларуса ад пачатку спроба дагадзіць іншаму, можа быть нават празмерна. Ты не ведаеш, ты дагаджаеш цэне, але вот там ты пераходзіш на рускую. То есть чалавеку трэба наадварот не імкнуцца дагадзіць, не імкнуцца там что калі той размаўляе па-расійску, то і я перайду на беларускую, а наадварот перацягваць на сваё, а не самому перацягвацца пад чужое. Так, ну безумоўна, трэба займаць праактыўную пазіцыю, тым больш я ж і кажу, што у беларусаў няма варожасці да беларускай мовы, ну няма гэтага. То бок гэта некія там адзінкавыя, ну у выглядзе некай пагрэшнасці, можа 1% нейкіх людзей, у которых была звязаная там некая сітуацыя непрыемная, ці што, можа быць праявіць некую агрэсію. 99% мы ж ведаем, хто такія беларусы. Яны будуць альбо на пазітыве, альбо ім будзе па барабану. Як бы большасці па барабану, дарэчы. А такой як бы вялікай частцы як бы меншасці будзе пазітыўна. І наадварот, яны з вами пачнуць па-беларуску рабіць. Вы з гэтымі людзьмі пачнеце бізнес рабіць, потому что з тымі, хто гаворыць па-беларуску, узнікае салідарнасць. Можна, это мы не гаворым, што трэба балаболіць вот просто про эту мову, чаму я доказываю. Беларуская мова гэта маркер. Вы калі бачыце чалавека, які па-беларуску з вами размаўляе, гэта не просто так. Гэта не просто мова. Гэта і вартасці, некія каштоўнасці, якія мы вядзём за сабой. Гэтым людзям можна верыць, з гэтымі людзьмі можна рабіць бізнес, з гэтымі людзьмі можна рабіць вельмі сур'ёзныя справы. Гэтым людзям можна давяряць. Гэта важна. І трэба гэтым карыстацца таксама. Не проста, каб размаўляць, а каб фармаваць нацыю, каб фармаваць народ. Людзі з Магілёва і з Гомеля і з Калінкавіч, яны павінны мець агульны код з людзьмі з Ашмянаў, з Івацевічаў, з Берасця і гэтак далей. Так як палякі. Шчецін, напрыклад, да это Шчеціна даехаць 7 гадзін, трэба ехаць хутчэй да Берасця даехаць. Шчецін і які-небудзь Пшемысль, напрыклад, ну это ж агромная адлегласць. Якім чынам яны разумеюць, што там палякі і тут палякі? Не проста, потому што ёсць межы, а менавіта мова, аднолькавыя словы, аднолькавыя паняцці і гэтак далей. Калі бухгалтерша з Пшемысля тэлефануе в Шчецін, яна размаўляе тымі самымі словамі. Яна называе фактура, ксеньгова, там ват, не ват. То есть в любой сфере гэта маркер атрымліваецца. А ў нас на дадзены момант маркер такі самы ў Брэсце, як в Новосибирску. Вось у чым праблема. У нас няма маркераў, а маркеры у нас павінны быць адны у Брэсце і ў Магілёве, у Віцебску і ў Пінску. Тады гэтыя людзі адчуваюць сябе салідарнымі, тады гэтыя людзі лепей паважаюць адзін аднаго, тады гэтыя людзі не надурваюць адзін аднаго. У нас вот же ж любімая размова, значыць, амонаўцы у 20-м годзе ці былі амонаўцы расійскія. Ну, а теперь подумайте, вось, калі бы наши амонаўцы по-беларуску размаўлялі, па-першае, ці білі бы яны людзей, которые по-беларуску размаўлялі, просто за тое, што яны прагаласавалі так, як яны хацелі прагаласаваць? Не білі бы, разумееце? І гэта ёсць фундамент, на які я моцна звяртаю увагу, на які трэба таксама нашим апазіцыянерам звярнуць увагу. І гэта не проста словы, а гэта проста скарачэнне шляха. Таму што што мы хочам зрабіць увогуле? Вось я гляджу там некія палітычныя працэсы. Пытанне, што вы хочаце дасягнуць? Ну, наколькі я разумею, гэта прадэмакратычная, праеўрапейская частка нашага грамадства. Яны хочуць пайсці ў Еўропу. Ну так ці не, вось вы мне скажыце. Ну прыкладна, за што гэта? Ну прынамсі яны пра гэта кажуць. Ну яны пра гэта кажуць. То есть яны хочуць быць часткай Еўропы, я так разумею, такой як Польшча, Літва і вось нашыя суседзі, нешта ў гэтым духу. То бок я так разумею, на сённяшні момант гэта Еўрасаюз і НАТО, там праз
ясна, што гэта нереалістычна на сённяшні дзень. Мы зараз размаўляем пра перспектыву дзесяцігоддзяў, таму што наша грамадства зараз ёсць якое ёсць, але ну добра, вы хочаце вступіць туды, потому што ў гэтыя байкі пра Швейцарію, калі мне расказваюць, вот Швейцарія нейтральная, там 5 мов, слухайце, а каля Швейцаріі нема Масквы, 300 кіламетраў ад Магілёва, нема Масквы, нема дзяржавы, якая нас хоча заўсёды знішчыць. Швейцарія гэта Швейцарія, давайте не будзем вось гэтыя романтычныя байкі, нейтральныя, якія нейтральныя, вы паглядзіце, што ў рэгіёне адбываецца. У нас альбо так, альбо так. Добра, калі яны хочуць, значыць, у Еўропу і НАТО, глядзіце, што адбываецца. Любая мова дзяржаўная, калі прымаюць краіну ў Еўрасаюз, становіцца афіцыйнай мовай Еўрасаюза. Вось, напрыклад, польская мова – гэта адна з афіцыйных моваў Еўрасаюза, балгарская мова, там, літоўская і гэтак далей. Цяпер пытанне. Краіну і дзяржаву з расійскай дзяржаўнай мовай прынялі бы ў Еўрасаюз ці не? Не прынялі бы, таму што, разумееце, мова, якую абазначаюць як частку геапалітычнай стратэгіі, і як яны кажуць, там, дзе расійская мова, гэта наша, і мы туды прыйдём этим ботам, салдатам, яны што там недавно сказалі, дзе расійская мова, там будзе расійскі салдат, правильно? Цяпер пытанне. Ці захоча Еўрасаюз рызыкаваць, каб рабіць адной з афіцыйных моваў расійскую мову, напрыклад, таму што гэта будуць яны яшчэ доўга памятаць, як бы. Гэта невядома, што там заўтра будзе, што праз 10 гадоў, але гэта важна. Не будуць нас нікуды браць, пакуль расійская мова будзе дзяржаўнай. Гэта відавочна. Вось. Ну, таму гэта відавочна, што ўжо зараз трэба пачынаць працаваць. Калі вы хочаце дасягнуць гэтую мэту, то трэба ісці да адзінай беларускай дзяржаўнай мовы. Гэта лагічна, гэта рацыянальна і проста трэба рабіць крокі ўжо зараз дзеля гэтага, хаця бы дзеля гэтага. І размаўляць на гэтай мове. Толькі тады, калі вот наша мова будзе дамінуючай, то бок я ж не супраць іншых моваў, мовы трэба ведаць, ангельскую мову абавязкова трэба ведаць, ды тую ж расейскую хай ведаюць і гэтак далей. Просто хай яна будзе у нейкіх там статусах афіцыйных там і гэтак далей. Вось. Але пакуль мы не зразумеем, над чым мы базуемся, што мы хочам пабудаваць, і калі вот мы хочам пабудаваць тое, пра што мы з вами кажам, то трэба ісці да беларускай мовы. І калі вы прыходзіце на інтэрв'ю да Змітра, значыць, гэтыя пасля 20-го года нашы апозіцыянеры, которые в 20-м годзе абудзіліся, раней яны спалі, ім журналіст па-беларуску пытанне задаёце, а вы ўсё роўна па-расейску адказваеце, то тут ёсць як бы два варианта. Альбо ваши інтэлектуальныя здольнасці настолькі нізкія, што вы за 5 гадоў не можете вывучыць мову сваю, дарэчы, альбо вы нас не паважаеце як беларусаў. Калі журналіст па-беларуску пытанне задае, адказвай па-беларуску. Калі, вядома, гэта замежны нейкі журналіст на некай іншай мове, калі ласка, трэба мовамі валодаць, чым больш моваў ведаем, тым лепей. Але мы павінны мець салідарнасць і культурніцкі код. І толькі базуючы на гэтым кодзе мы зможам нешта збудаваць. Таму я такую моцную увагу надаю гэтаму пытанні, потому што мне здаецца, што часам людзі абмяркоўваюць, яны як бы залазяць наперад, а іх трэба спачатку збіць да завадскіх наладак, як кажуць, і зрабіць карані і фундамент. І на гэтым фундаменце расці. А на дадзены момант яны як бы плаваюць у басейне, і іх ногі яны не на дне. А беларуская мова – гэта менавіта корань і фундамент, з якога ўсё павінна пачынацца. Але ці з'яўляецца гэта корнем і фундаментам для пераважнай большасці шараговых беларусаў? То есть вот калі мы кажам пра тое, што гэта трэба рабіць, беларускую мову трэба прасоўваць, папулярызаваць і гэтак далей, ці, скажам, вяртаць, рабіць дзяржаўнай, як гэты працэс бачыцца? Таму што узгадаем пачатак 80-х гадоў, калі яшчэ па ініцыятыве камуністаў у камуністычнай Верховном Савеце БССР, Беларускай Рэспублікі была прызнаная беларуская мова адной дзяржаўнай, але потым прапаганда гэта падала як гэта ж Зянон Пазняк хоча вас усіх
сілком прымусіць гаварыць па-беларуску, а хто не загаворыць, таму чамадан вакзал Расія. І для шмат каго з беларусаў гэта да гэтага часу нейкай траўмай з'яўляецца. Беларуская мова, а пазняк, і ты таго пазняка не бачыў ніколі ў жыцці. Тебе па-беларуску ніхто не прымушаў гаварыць сілай, але вот гэты страх, аж воласы бедных беларусаў шавеляцца, што іх прымусяць гаварыць на матчынай мове. Гэта сведчанне чаго? Што яны, можа быць, маральна, я не ведаю, інтэлектуальна, ментальна не гатовыя да гэтага. Ці ім увогуле гэта не патрэбна? Лянота, па-першае, чалавека гэта істота лянівая, як правіла, таму што все-таки вывучыць мову і перайсці на яе гэта вельмі цяжка. Гэта супер цяжкі працэс. І таму я кажу, што ён вельмі важны, каб ужо пачынаць зараз, потому што на гэта будуць патрэбныя гады і дзесяцігоддзі, каб пакаленне перайшлі на беларускую мову. І глядзіце, старэйшае пакаленне, яно, скажем так, вырасла ў Савецкім Саюзе, вучылася, дзе вучылася. Вось. І толькі адзінкі з гэтага старэйшага пакалення там прыйшлі да гэтай беларушчыны. І я думаю, на жаль, што менавіта старэйшае пакаленне, яно ўжо страчанае ў гэтым сэнсе. То бок туды нават не трэба лезці, таму што гэта ўжо немагчыма ніяк змяніць. Прычым гэтыя людзі, яны не супраць беларушчыны, яны не супраць беларускай мовы. Гэта все, ведаеце, просто яны тыя, хто супраць былі в 90-е, іх было мала радыкальна, которые супраць, але яны былі гучныя. Вось. У асноўным мы ж беларусаў ведаем. То бок беларус жа ж прызвычаецца да чаго заўгодна. Калі была бы правільная дзяржаўная палітыка і гэта все паступова бы наладжвалася, то яны бы прызвычаіліся, і беларусы гэта ж вельмі разумныя людзі. Ва ўсіх рэйтынгах по IQ, напрыклад, зверніце ўвагу, мы там знаходзімся на самых высокіх месцах. Дарэчы, сярод славянскіх краін, напрыклад, беларусы заўсёды чамусьці сама высока стаяць. Я не ведаю, ці як бы, гэта аб'ектыўна. Розныя рэйтынгі можна глядзець, і вот беларусы там чамусьці вельмі высока. Можа быць, гэта айцішнікі нашыя там накруцілі гэтыя рэйтынгі ці што. Вось. Але сэнс у тым, што я не думаю, што масава гэта выклікае некую агрэсію. Але я зараз кажу больш пра тую частку грамадства, якая, скажем так, абудзілася пасля 2020 года. Потому что абудзіцца гэта добра, канешне. Тое, што адбылося ў 2020 годзе, то, што людзі шматлікія зразумелі, як бы тое, пра што мы ім казалі яшчэ десяцігоддзі раней, бо я, напрыклад, ужо ў 2006 ужо ведаў, як бы, што, вось, скажем так, у падзеях 2006 года я быў вельмі малы тады, скажем так, не то, што там актыўны ўдзел, але я ўжо там ментальна неяк удзельнічаў і бачу, як гэта адбывалася. Вось. Таму тут сэнс такі, што я не думаю, што будзе некая вялікая агрэсія. Але калі мы кажам пра актыўную частку грамадства, так, то гэта трэба разумець. Да мовы трэба прыходзіць ужо зараз, пачынаць, нават калі вы в эміграцыі жывеце ці ў Беларусі, потому что у мне такое адчуванне, што ў 2020 годзе людзей хапіла на тое, каб паказаць сцяг. Вот сцягі чырвона-белыя, то есть все. Але паказаць сцяг гэта не так і цяжка, скажем так, зрабіць гэта не патрабуе там супервысілку, взять, пашыць сцяг, дзякуй Богу, наш сцяг лёгка пашыць і просто паказаць, вот візуальна прадэманстраваць. Але гэтага недастаткова. І нам зараз трэба зрабіць асноўны крок, першы і самы важны, перайсці на беларускую мову, потому что зараз найлепшы момант. Зараз вот вы, дарэчы, казалі, што не ведаеце, як назваць гэты перыяд зараз, што вот была у вас да 2020 года, пасля 2020 года нацыянальная ідэя, потым у выгнанні і на вайне, а зараз вот што такое эміграцыя, што-то такое вот вялае такое. Дык вось зараз менавіта час на такую цяжкую інтэлектуальную працу, на сапраўдны высілак, не на спринтерскую дистанцию, а на
як это кажуць, стаерскую, здаецца, так? То есть маратон, мы бяжым зараз маратон. І вось мова, которая прыходзіць не адразу, а которая прыходзіць шмат гадоў, трэба спачатку не саромецца, трэба на трасянцы размаўляць, трэба вось як некаторыя блогеры, я бачу, яны перайшлі на беларускую мову, бачна, што яны на трасянцы, але яшчэ пару гадоў таму а яны казалі, а зачем мне этот беларускі язык, нам надо Лукашенку скінуць, вот. І я бачу, што да людзей трохі даходзіць, што самае важнае, таму што нашыя вот апазіцыянеры многія вот сканцэнтраваліся моцна на Лукашенку, Лукашенка, вось яны як вот вывучылі гэтае слово, і гэта асноўнае іх, яны моцна на ім сканцэнтраваныя. Гэта не самае важнае. Важней нам будаваць структурна, вельмі сістэмна наш народ і нашу нацыю, і тады не будзе важна там Лукашенко ці Кавальчук, ці там Івановскі, ці неважна будзе якое прозвішча, тому што ў дэмакратыях увогуле неважна, як правіла, большасць народу не ведае, хто кіруе дзяржавай, потому што як бы сёння гэты, заўтра іншы. Але каб дасягнуць гэтай дэмакратыі, трэба нам, кожнаму з нас вырасці асобна і вырасці разам як народ. Дарэчы, прагучала слова будаваць нацыю. Мы яе так і не дабудавалі да гэтага часу. Яна будуецца, так як і кожная нацыя, мы нічым не адрозніваемся ад іншых нацый. Вось у чым сэнс. Гэта такія ж самыя людзі, значыць, яны, калі взяць вот некія дзяржаўныя межы, напрыклад, мы калі паглядзім людзі з гэтага боку межы ці з іншага боку, все людзі вельмі падобныя насамрэч. І калі паглядзець з космасу на нас усіх, дык мы ўвогуле такія самыя. Ось, там хтосьці чорны, хтосьці белы, але базавыя налады, там базавыя патрэбы ўсіх людзей на планеце, всіх нацый, яны вельмі падобныя. Вось. Але сэнс у тым, што калі параўноўваць нас з суседнімі краінамі, то, скажам так, ну, яны хутчэй за нас зразумелі, хто яны ёсць. Але на гэта ёсць аб'ектыўныя прычыны. Вось я, дарэчы, усім прапаную глядзець заўсёды трошкі шырэй. І вось можна таксама сёння ўзгадаць некалькі такіх прыкладаў, а што калі б, напрыклад. Вось паглядзіце, ну тыя ж літоўцы, напрыклад, да? Вось у іх зараз ёсць літоўская мова і гэтак далей. Ну вазьмём гэтыя 100 гадоў апошнія, калі яны былі ў складзе Савецкага Саюза. Ну мова гэтая ўсё роўна ў школах вучылася, то бок літоўцы ведалі сваю мову. Ну і ў Беларусі нібыта вучылася, але ну літоўская мова, яна настолькі не падобная да расейскай, што іх все-таки у камуністаў таксама было такое, што ёсць нацыянальныя мовы ў гэтых як бы нацыянальных рэспубліках, і там былі літоўскія камуністы, яны таксама былі, скажам, больш патрыятычныя, чым нашыя, і гэта мова захавалася. І ў іх пытанне не стаіць, што такое літоўская мова, мы яе ведаем, мы літоўцы. У палякаў таксама гэта мова, па-першае, пісаная лацінскім альфабетам, па-другое, мова краіна вельмі рэлігійная, такая касцельная мова прайшла праз касцёлы, праз акупацыю расійскай імперіі, то есть палякі это моцны патрыятычны народ, якія захаваліся вот менавіта дзякуючы мове і дзякуючы, ну, касцёлу, як бы каму б гэта падабалася ці не падабалася, ну, на маю думку, так вот нейтральна кажучы, то польскі касцёл адыграў вельмі важное значение, потому что вот у Российской империи все-таки католицизм поляков адрозніваў, что яны римо-католики, а там православные, як бы, чего вот у Беларуси як бы, так массово не было. А наша мова, это мова усходнеевропейская, до которой долучаюць як бы расійскую мову, украинскую и беларускую теоретично, хотя семантично, ну лексично я не філолог, але мне здаецца, что, напрыклад, расійская и беларуская мова, ну это абсолютно розныя мовы. Мне расійская мова больш нагадвае некую такую болгарскую мову, македонскую, вот нешта такое адтуль, як бы мне здаецца. А наша мова беларуская, украинская, там польская, напрыклад, яны вось такія больш заходь. Мне здаецца, беларуская мова і польская ўвогуле вельмі падобная, і калі бы беларуская мова записывалася лацінкай, што, дарэчы, ёсць у нас такая лацінская форма, то палякі бы абсалютна бы разумелі гэтую мову, а ім здаецца, што яны гэтага не ведаюць, таму што, ну, беларусы, па-першае, на ёй не размаўляюць, і напрыклад, для палякаў многіх было здзіўленнем, што Корж, вот недаўнешняя гісторыя, што ён спявае па-расейску.
потому что палякі ж думаюць, што калі беларусы ну нібыта нармальныя, то яны па-беларуску размаўляюць. У іх у галаве не укладваецца, што трэба чамусьці па-расейску размаўляць. Яны думаюць, што вот украінцы, напрыклад, што яны па-украінску размаўляюць, а аказваецца, што все гэтыя украінцы тыпу, якія ў Варшаве сядзяць і якія пайшлі на гэты канцэрт Каржа і тых, которых дэпартавалі, яны все размаўляюць па-расейску. І мяне палякі бывае пытаюць, на тыктоку паказваюць мне некую дзяўчыну, якая па-расейску там нешта кажа, і кажуць, а гэта хто? Гэта тыпу хто? Украінка ці? Я говорю, а я не ведаю. Разумееш, вот у гэтых людзей я не ведаю. Ну, это можа быць па пашпарце, можа быць яна украінка, там можа быць яна з Узбекістана, можа быць яна з Малдовы. Я реально не ведаю, хто гэтыя людзі. Вось. А для палякаў, напрыклад, для іх відавочна, што ну, калі ты там украінец тыпу, на вас Расія напала, то ты павінен як бы па-украінску размаўляць. Яны нават не задумваюцца над гэтым пытаннем, тому што гэта людзі, якія нарадзіліся з польскай мовай адразу ад нараджэння. У іх не стаіць пытанне, што я паляк, ну па-руску это тоже наша. Як са мной спрачаюцца, што я кажу корж і песні Каржа гэта расійская культура і гэта расійскія песні. А наши люди мне кажуць, ну почему ты такой радикальны, ну это же тоже наше, ну почему? Ну не наша гэта, это ніколі не будзе нашим. Песни по-расейску гэта расійскія песні. І толькі песні по-беларуску гэта беларускія песні. Так было і так будзе. Калі бы Янка Купала пісаў по-расейску свае вершы, ці ён был бы тым, кім ён ёсць зараз, народным паэтам. Ну вот давайте уявім. Вот Янка Купала пісаў все по-расейску. Ну вот і што сёння было бы? Мы бы яго узгадвалі, былі бы вуліцы Янкі Купалы, был бы вот Купала, Колас, Богданович, вось гэтыя людзі, калі бы яны па-расейску вершы пісалі. Ну не быў бы. Дзякуючы таму, што там было беларускае слова, яны ёсць часткай беларускай культуры. А ў песнях Каржа і ўсіх астатніх, хто па-расейску спявалі, гэтага няма. Это не важна, які ў яго пашпарт. Не важна. Той, хто слухае песні зараз ці потым праз 100 гадоў, ён просто скажа, што гэта расійскія песні. І суседнім народам чамусьці ў галаву не прыходзіць. Паляк же ж не гаворыць, значит, вот французскі рэп, ён па-французску чытае, мужик з Леона. То есть польскі рап, бо он па-французску чыта. Это ж абсурд. Ну, вы разумеете, як это абсурдна гучыць. А чаму мы притягиваем, вот нам трэба вот это тягнуть? Это не трэба тягнуть. Это трэба отпустить и не ходить туды. Ходить трэба на свое, на тое, что по-беларуску. И тады вам гранты не трэба будзе писать. Яны плачуцца, что дайте нам грошы, вот нам гранты не даюць и гэтак далей. Вам трэба збудаваць вашу публіку, якая будзе салідарная, якая будзе хадзіць на беларускае. І калі гэтай публікі будзе вельмі шмат, яны самі будуць плаціць за гэтыя квіткі, і вам не трэба тады гранты пісаць. Таму што гранты это справа такая. Іх сёння далі, заўтра не далі, як бы вось нават у вольным свеце мы зараз у Польшы знаходзімся. Што вы думаеце, тэатры вот у Варшаве там некалькі дзесяткаў тэатраў, яны што, на грантах сядзяць? Не, яны як правіла гэта камерцыйныя структуры, камерцыйныя, то бок вот колькі людзей на іх прыйшло, столькі яны і зарабілі. Калі тэатр не справляецца з гэтай місіяй, ну, прабачце, ён закрываецца. Да, я разумею, што яны могуць атрымаць нейкі грант ад польскай дзяржавы, там напісаць у Міністэрства культуры, ну, некая падтрымка там і гэтак далей, але іх не падтрымліваюць стабільна, яны проста канкуруюць. Ёсць тэатр такі, ёсць тэатр такі. Яны выхоўваюць свайго гледача, які з сезона в сезон ходзіць і плаціць ім за квіток, з гэтых грашэй плаціцца зарплаты акторам і гэтак далей. Это вельмі стабільная схема. А нам не хапае гэтай прынцыповасці. Мы думаем, что там по-беларуску корж это тоже нас. Корж это не наш. Это трэба зразумець. Як бы. І тое, што яны нарабілі, значит, яшчэ абрыгалі эту всю Варшаву, вот это гопнікі ягоныя, так? Это Беларусі нанесла вялікую шкоду, на жаль. І яны заўсёды кажуць это дэбільныя свае рэплікі. Мы вне палітыкі, пацаны, давайте сделаем движ, палітыка это... На наступны дзень да прэм'ера Польши справа дайшла, адбылася дэпартацыя гэтых, значит, людзей. Амбасадар Украіны сказаў, што а навошта вы вообще туда пашлі? Тыпу гэта ж па-расейску, гэта не украінская культура і гэтак далей, гэтак далей.
А самае галоўнае, што ў загалоўках было вот беларускі рэпер і гэтак далей. І значыць, на гэтай хвалі вот антыміграцыйнай, гэта зараз вся палітыка, моцна зменіцца адносіны польскага грамадства да беларусаў, которое было вельмі пазітыўным, дарэчы, заўсёды. Нашыя айцішнікі, тут уже палякі пачыналі жартаваць. А, беларус, ну, значит, айцішнік, да? Ось. А гэта ж вельмі пазітыўна, айцішнікам не кожны можа быць. А цяпер, вось, дзякуючы такім ось выхадкам этого рускага мира, это русский мир вот приехал в Варшаву. Прабачце, ну калі вы прыехалі ў чужую дзяржаву, як бы трошки, і калі вы хочаце ў Европу ісці, трэба трошки паважаць як бы некія пастулаты і паводзіць сябе хаця бы культурна. Купіў квіток на трибуну, сидзі на трибуне, не трэба лезці на эту плыту там і змагацца з гэтымі паліцейскімі. Я как бы, ну, каб не казалі нічого, скажуць, а Вінсент просто каржу зайздросціць, типа там сабраў. Да, Вінсент каржу зайздросціць. Вось як менавіта артысту, который собрал огромную аудиторию, там, белой зайздростью, сапраўды, кожнаму бы такое собрать, тем больше мы давно знакомые з ім. Там был корж, потом 50 Cent на гэтым стадыёне, ну, неверагодны поспех і гэтак далей. Але я ніколі не пагаджуся, что это беларуская музыка, потому что я памятаю, як Максим записывался в маёй шафе, в мой микрофон, і мы з ім давным-давно знаёмыя. Я яго ведаю як чалавека. У мяне няма агрэсіі супраць яго як да чалавека. Але ён пачынаў па-беларуску рабіць. Гурт Ланклен быў такі гурт. Это былі цудоўныя песні па-беларуску. І гэта ёсць часткай беларускай культуры. Песні каржа па-беларуску, ланкленаўскія, гэта ёсць часткай беларускай культуры. Ну а потым ён палічыў, ну гэта невыгадна, надо мне ў Москву пацаны ехаць, там деньги, там это ўсё. Вот. І значит так, але прабачце, ну, павінна быць некая справядлівасць. Калі ты паехаў да іх, то яны хай на цябе і ходзяць. Хай яны на цябе і ходзяць, і хай пра цябе піша газета «Рязанскі вестнік», там, ці што там у іх. Ты сказаў, што беларуская гэта хренова, тут грошы не заробіш, і адмовіўся ад нас, фактычна адмовіўся ад беларускай культуры. І пайшоў у тую. Ну так, а чаму мы такія мягкія? Ну пайшоў і пайшоў, як кажуць, і все. І не трэба на гэта хадзіць, не тратьце на гэта грошы. Патратьце грошы на спектакль Купалаўскага тэатра ці на іншую беларускую музыку. Дарэчы, ну столькі ўсяго па-беларуску з'яўляецца і не горшая за каржа. Но ходзячы на гэта, вы падтрымліваеце рускі мір. Ну прабачце, ну гэта ўжо вам, яны ж крычалі, што палітыка, мы па-за палітыкай. Ну як аказваецца, на другі дзень эта палітыка ім дала по галаве. Не бывае такого штосьці, чагосьці, што па-за палітыкай. Все, што набывае нейкі вялікі маштаб, яно так ці інакш становіцца часткай палітыкі. Таму нам трэба быць канкрэтнымі. Наша гэта наша. І Міцкевіч, напрыклад, нам 300 разоў можна казаць, што вот гэта беларускі пісьменнік Адам Міцкевіч. Але ён пісаў вершы па-польску. І яго вершы з'яўляюцца польскімі вершамі. І это цудоўныя вершы, але яны частка польскай культуры. Вы можете спрачацца з палякам 300 разоў, гаварыць, што Адам Міцкевіч это беларус там і все такое. Ну, мы ганарымся Адамам Міцкевічам. Ён у нас нарадзіўся, як і іншымі ўсімі знакамітымі пісьменнікамі і мастакамі. Але калі у вас сур'ёзная спрэчка, вас запытае немец, ну ён на якой мове пісаў? Ну, па-польску. А, па-польску. Значит, это польскія вершы. У жыцці все значна прасцей, не трэба будаваць складаных канструкцый. І Адам Міцкевіч будзе паўсюль запісаны як польскі пісьменнік, потому что ён пісаў па-польску, што не азначае, што нам нельга памятаць. А Николай Гоголь, вот, дарэчы, як бы што, это ж был украінец фактычна, так? Ніхто пра гэтага не ведае. Ён просто расійскі пісьменнік. Вот можете пачытаць яго гісторыю. Ён пісаў па-расейску, і в кабінетах расійскай літаратуры ён вісіць там як вялікі расійскі пісьменнік. І яго не будуць узгадваць, то што ён украінец, напрыклад. А Тарас Шевченко это украінскі пісьменнік, там што ёсць вершы па-украінску, і все. Таму навошта нам прыцягваць за вушы то, што не наша? Нам не трэба траціць на гэта сілы, ані грошы, ані сродкі. Хай яно плыве само сабой, мы павінны сканцэнтравацца на сваім. Да, Максим, прыйдзе, зрабі па-беларуску, дарэчы, ужо трэба пачынаць яму, хай кідае этой расійскія песні, хай па-беларуску пачынае рабіць, уявіце, якую справу добрую зробіць для Беларусі. Ён ж валодае беларускай мовай. Але для тых, хто пачынае, да, мужыкі,
правда такая, будете по-беларуску рабіць, спачатку прыйдзе на вас 10 чалавек, потым 20, потым 100, потым 1000, магчыма, так? Потым там 5000. Но на вас, магчыма, не прыйдуць зараз 100 000, вот як збіраюць па-расейску. Але вы будуеце фундамент, каб на вас прыйшло 100 000 праз 10 гадоў, праз 15 гадоў. А калі вы не пачнеце зараз будаваць гэтага фундамента, вот мы заўсёды застанемся жыць так, як мы жывём зараз. Я вось, дарэчы, пра тое, пра пабудаваць і прыцягнуць на свой бок слухача, гледача беларуса. Такую гісторыю адразу прыгадаў. Былі мы разам з Памідоравым такім сумесна музычна-літаратурным выступам у Штутгарце. І я, звяртаючыся да людзей, якія сабраліся, кажу: вось глядзіце, беларусы ў 20-м годзе падчас дваровых сустрэчаў адкрывалі для сябе ўсё сваё са здзіўленнем такім: вау, Вольскі, Тры чарапахі, клас, якая песня. Кажу: ну, ён на той момант 25 гадоў ужо граў гэтыя Тры чарапахі. Вы адкрывалі для сябе беларускія тэатры купалаўцаў, якія класныя спектаклі, купалаўцы, якія маладцы, таксама на дваровыя сустрэчы прыязджалі. Купалаўскі тэатр на адным і тым жа месцы стаіць больш за 100 гадоў. І вы з Чыжоўкі, едзячы ў ГУМ, праязджалі каля гэтага тэатра. Тое ж самае тычылася гісторыі. Вау, а мы-то, оказывается, не толькі ў лапцях, а маглі гэтым вопадоршай настучаць, літаратуры, там усяго, адкрыццё такое. Кажу: боже мой, гэта ж усё столькі гадоў было побач з вамі. Чаму вы гэтага не бачылі? Падымаецца дзяўчына адна і кажа: а гэта вы вінаватыя, што мы гэтага не бачылі. Я кажу: вот конкретно я і Памідораў. Яна кажа: да, і вы ў тым ліку. Я говорю: а якім чынам? А потому что вы нам про ўсё это ціха гаварылі. Ну, рэакцыю Памідорова можна ўявіць, калі там морда чырвоная, і такі: я ціха гаварыў. Ну, сэнс-то ў тым, што, оказывается, вот усе мы творчыя людзі, там журналісты, пісьменнікі, песняры, ціха гаварылі, што нас не чулі. Ці ў чым праблема? Ну, я думаю, ёсць просто этапы. Я думаю, ёсць у кожнага працэса свае цыклы, скажем так. І у нашага грамадства ёсць такія цыклы, калі ім гэта цікава і калі ім гэта не цікава. Ось, дарэчы, цікава, што, напрыклад, 9 жніўня, напрыклад, у Менску у першы дзень выйшла ж мала народу. Дарэчы, вот пра гэта, мне здаецца, не гаварылі. І у першую чаргу выйшлі тыя, хто даўно ў тэме. А вот астатняя, як бы астатняя маса, яна, ну, жыла як жыве, і ў кавярнях сидзелі на Зыбіцкай, каву папівалі, калі гэтыя монаўцы ўжо там бегалі ў 9 жніўня. Народ выйшаў ужо тады 16 жніўня, вось калі пабачылі гэтыя все, значыць, здзекі, зверствы і гэтак далей. То бок, ну, насамрэч, калі бы дзяржава, калі бы ўлада тады гэта моцна так не задушыла, скажем так, вот, то, магчыма, гэта і по-іншаму бы все павярнулася, таму што народ жыў у цыкле такога, вось, все было добра, там айцішачка развівалася, гэта все гэта вось гады паміж 10-м і 20-м, скажем, вось гэтае дзесяцігоддзе ліберальнае такое больш-менш, вось. І, значыць, людзі, калі занятыя яны сваімі справамі, то яны асабліва як бы не цікавяцца. То есть, а в 20-м быў ось такі ўсплеск і пачалі цікавіцца. І плюс, ну, трэба сказаць, што і музыкі вельмі актыўна як бы прынялі ўдзел, гэтыя дваравыя канцэрты. І аказваецца, што наша культура настолькі шырокая і всеабдымная, што атрымалася абняць як бы ўсе двары менскія. Як бы амаль што ў кожным двары быў канцэрт. Ну, это жарт не жарт, але сэнс у тым, што, ну, насамрэч, то наша культура вельмі багатая, то бок, ну, сур'ёзна. У нас вот, у вас, калі некія дэпрэсіўныя моманты здараюцца, вы просто падумаеце, сколькі у нас цудоўнай музыкі, колькі у нас цудоўнай літаратуры,
колькі спектакляў, колькі актораў, колькі это просто нешта неверагоднае. Это вось зараз за мяжой, напрыклад, настолькі расквітнела гэта беларуская культура ў свабодзе, вось калі не перашкаджаюць, калі няма гастроляк і гэтак далей, наколькі ўсяго шмат адбываецца, наколькі ну просто няма часу все наведаць. А YouTube, вось гэты беларускі таксама, колькі цікавых каналаў на розныя тэмы. У суботу-нядзелю выходзіць столькі інтэрв'ю, што ўжо няма часу ўсё паглядзець. А раней такога не было. Раней вось былі эфиры Еврорадио, и Валер Карбалевич на Радио Свободе там на 2000 проглядаў вот казаў, ну былі часы там і по 700 проглядаў, я памятаю, як бы, то есть, ну 20-й год все змяніў насамрэч, то есть вы подумайте, колькі ўсяго ёсць. Вось. І наконт таго, што яны не бачылі, а хтосьці слаба гаварыў, все яно ёсць, і трэба працаваць і напрацоўваць. А калі будзе чарговы такі цыкл, людзі зноў звернуцца да гэтай спадчыны. Таму што 20-го года не было бы, калі бы не было песні «Тры чарапахі», вот, пра якую вы ўзгадалі. А я, дарэчы, калі быў падлеткамі, ездзіў у дзіцячы лягер, напрыклад, у нас песня «Тры чарапахі» на дыскатэцы грала. Вось. Просто это вельмі добрая пазітыўная песня, насамрэч. Яна, ну, такі хіт народны, што вот гралі песні «Руки вверх», значыць, былі на дыскатэках школьных, «Продиджи», бо мы былі продиджистамі, мы «Продиджи» танчылі, была «Нирвана», і была песня «Тры чарапахі». Вот. І «Паветраны шар» таксама на дыскатэках. І все спявалі, і все танчылі, всем было весело, реально. Ну, это былі падлеткі, якім было там по 11-12 гадоў. Вось, таму важна все-таки ствараць. Зараз час, каб ствараць, каб паднімаць мову, каб паднімаць нашу культуру і ствараць. А людзі прыйдуць у наступным цыкле. Я вось вельмі радуюся, як, напрыклад, некая дзіцячая літаратура паўстае, вельмі шмат і всякіх кніжак файных паўстае і гэтак далей. Гэта ж все спатрэбіцца калісьці. Будзе просто наступны цыкл. Ну, на жаль, гэта все звязана у шмат чым з палітыкай, таму што, ну, вельмі маленькі працэнт народу можа вот пастаянна трымаць павестку. Яны, ім калі цікава, напрыклад, калі нешта сапраўды цікавае здараецца, мы бачым на вас вось гэта наш гэты варушняк, то адразу прагляды, ну, калі сапраўды некія падзеі з'яўляюцца, то адразу сотні тысяч праглядаў. Гэта ёсць, гэта нават нядаўна былі такія падзеі. Вось. Таму гэта нікуды не знікла, але людзі на штодзень, яны занятыя як бы сваёй працай, сваім выжываннем, таму што шмат хто мае цяжкае жыццё у эміграцыі, таксама у людзей цяжкае жыццё, канешне. Ось, я, напрыклад, давно в эміграцыі, я фактычна 12 гадоў, таму што мяне выгналі там пасля фільма «Жыве Беларусь», яшчэ фактычна рэпрэсіі мяне крануліся. А многія людзі, яны альбо пасля 20-го, вось асноўная маса, альбо там пасля 22-го года, і вось гэтыя там першыя гады эміграцыі у іх, ну, вельмі, сапраўды вельмі цяжкае жыццё, таму што яны вельмі шмат працуюць, трэба плаціць рахункі, жыццё вельмі дарагое на захадзе все-таки, як ні круці. Камусьці здаецца, што на захадзе лёгка жыць. На захадзе вельмі цяжка жыць, насамрэч, усім. Вось, таму што все вельмі дорага, трэба заўсёды працаваць, і гэта вельмі такая... Капіталізм – гэта вельмі форма такая... У капіталізме не пасядзіш просто так. У капіталізме у яго ёсць плюсы, але трэба працаваць. Вот. Вы заўважце, напрыклад, у польскіх гарадах няма такога, што вот людзі ходзяць па вуліцах просто так без справы. Заедзьце ў які-небудзь правінцыйны горад і паглядзіце у дзень, напрыклад, людзей няма на вуліцах, людзі все працуюць. Вось, потому что трэба зарабляць, плаціць рахункі і гэтак далей. А у нас, напрыклад, ёсць такая катэгорія людзей, вось цікава, што яны пастаянна тусуюцца, ходзяць па вуліцы, тыпу, вось, напрыклад, у правінцыйных беларускіх гарадах, дзе ёсць азёры, напрыклад, дзе ёсць возера, да? Ёсць такая група мужикоў летам, яны пастаянна альбо на возеры гуляюць у валейбол, альбо на базары стаяць, хот-догі пакупаюць і
з тачкамі сваімі стаяць укола і нешта абмяркоўваць, яны ніколі не працуюць. Як бы это загадкавая група людзей. Цікава, што яны робяць. Ну, відаць, у іх ёсць свае нейкія заняткі. Вось. Ёсць такая група людзей, якая просто швэндаецца па вуліцы ў нас вось чамусьці. Гэта як бы потому что у нас такая вот форма держава, у нас як бы сацыялістычны капіталізм. У нас ёсць такія дзіркі і гэтак далей, гэтак далей. А капіталізм не. В капіталізме, калі ты не працуеш, ты не маеш ні страхоўкі медычнай, табе трэба пастаянна працаваць альбо арганізоўваць некія там бізнесы і гэтак далей. То есть увогуле нам трэба быць гатовым да таго, каб больш працаваць. І я кажу гэта для того, каб нам і пабудаваць Беларусь, і каб утрымаць Беларусь, нам трэба проста ўсім больш працаваць і адказваць за свае словы. У нас чамусьці ў Беларусі, вот апошняя фраза, многія людзі вось такія трохі неабавязковыя. Вось іх гэта ўлада навучыла, што можна што-то сказаць і не выканаць, напрыклад. От дамаўляешся з чалавекам, а ён раз і знікне ў апошні момант, напрыклад. І ў нас неяк это нармальна, тыпу, нармальна. А трэба памятаць, што аўтарытэт і інстытут рэпутацыі павінен быць. Так і ў музыцы, калі ты нешта робіш, калі ты выбіраеш такі шлях, окей, ідзі. Але мы будзем памятаць, што было вось так. І гэта называецца рэпутацыя. Дарэчы, Вінцэнт, давно хацеў спытацца, калі вот з пункту гледжання нацыянальнай ідэі мы вот кажам, што можа быць яна недзе зашыфраваная у нейкіх творах, у нейкіх выявах там ці не ведаю яшчэ дзе. Калі ўзяць твою творчасць, твае песні, можа быць там песня, слова, фраза, карцінка кліпаўская, і там вот канцэнтравана твоё бачанне нацыянальнай ідэі ёсць. Ёсць такое? У меня аккурат шмат патрыятычных песень таких, там, где можно взять. Я вам еще сформую эту национальную идею. Под конец программы, напэўна, мне просто пришла такая думка ў галаву. Я шмат не думаў, зараз нават призабыў, трэба будзе ўзгадаць. Вось. Але, здаецца, такога яшчэ ніхто не казаў. Але калі казаць пра мае песні, то я вам скажу, што нават неаднаразова звярталіся некія рухі такія, тыпу, каб узяць маю песню, як там гімн, некі ці што, альбо там трохі перарабіць, тыпу, звярталіся, говорит, напрыклад, песня тая ж самая «Бог радзіма воля», напрыклад, ёсць такая песня. Вось. Ну, яна была напісаная вось давно, гадоў 12 таму. Ёсць наша слова ў небяспецы, ёсць слава героям і гэтак далей. Ну, шмат патрыятычных песен, насамрэч, такіх вот, дзе можна чэрпаць нацыянальную ідэю. Вось. Але асноўнае гэта, канешне, што трэба быць сабой і паважаць сябе. Але гэта яшчэ не тое, што я хацеў. Інтрыгу трымаю. Добра. Вінцэнт, давай тады паціху падыходзячы да заканчэння праграмы яшчэ некалькі такіх нюансаў. Усё ж такі, як падаецца, вот мы шмат разважаем пра тое, што мы зараз знаходзімся у вымушанай хай сабе эміграцыі, але перад намі стаяць шмат розных праблемаў, там легалізацыі, сацыялізацыі, там знайсці працу, жыццё, жыллё, там усё гэта. І ў гэтай сітуацыі, а з аднаго боку, з другого боку, глеючы на ўсе працэсы, якія ідуць у свеце, там глобалізацыя, трансатлантычныя карпорацыі і ўсё гэта такое, і ты думаеш, нам трэба ў гэты сусвет уваходзіць, трэба знаходзіць у ім сваё месца. Навошта нам чапляцца, асабліва калі мы кажам зараз вот пра нас у эміграцыі, за нейкую беларушчыну, там на беларускую мову, яшчэ што, трэба англійскую, польскую, там нямецкую вучыць, сябе тут знаходзіць у гэтым асяродку. Типа, навошта нам гэта ўсё? Схавацца за гэтымі прыгожымі мурамі з нацыянальнымі там каштоўнасцямі, але мурамі. Там мова, гісторыя, культура, традыцыя і такія. Вы там сваё, там касмічныя караблі бараздзят, а мы вот тут вот зато па-беларуску і вот тут за гэтымі мурамі. Як вот?
Не, калі мы не будем трымацца за сваё, то нас просто расціснуць. Мы просто гэта недобра ні для нас і ні для каго. Беларуская культура, яна вельмі багатая. Беларускія людзі вельмі цікавыя і спецыфічныя, вельмі яскравыя людзі. Яны дапаўняюць культуру і мапу гэтага свету менавіта тым, што яны беларусы і такія, якія яны ёсць. І нас радыя бачыць на свеце, радыя бачыць і у той жа Варшаве, дзе мы зараз знаходзімся. Палякі любяць, калі беларускі размаўляюць па-беларуску і ведаюць, хто яны такія. Палякі добра ставяцца да гэтай нацыі і да гэтага народа, калі яны самі сябе паважаюць. А калі ты сам сябе не паважаеш, ну прабач, хто цябе будзе паважаць? А возьміце, напрыклад, Нью-Йорк, вось самы галоўны горад свету. Дык там жа наадварот, нават трэба быць прыналежным да некага клубу, да некай нацыі, таму што ты маеш некія стасункі са сваімі і гэтак далей. Все цікавяцца, адкуль ты, I'm from Belarus, о, cool. І ведаеце, нашу краіну больш і больш ведаюць на свеце, таму што беларусы все больш і больш реально кажуць I'm from Belarus, from Minsk. І, дарэчы, я заўсёды так кажу, і нема такога, што людзі не ведаюць, дзе гэта. Ну, сур'ёзна, вот, можа быць, канешне, там дзесьці вельмі далёка, там скажуць, о, дзе гэта, што там, окей, окей. Не ведаю. Я, калі кажу, у асноўным людзі ведаюць. І нам таксама трэба памятаць, ну, калі вот у беларуса спытаеш, дзе знаходзіцца Македонія якая-небудзь, от сярэднестатыстычная беларуса, колькі беларусаў пакажа на мапе Македонію? Ну, думаю, 5%, як бы. Таму не трэба крыўдзіцца, што нехта там не ведае, там і гэтак далей. Але чым часцей мы будзем гаварыць, што мы беларусы, адкуль мы, што мы размаўляем на сваёй мове, тым большая будзе павага да нас. І гэта трэба зразумець таксама нашай сучаснай уладзе. Тыя ж самыя беларусы, напрыклад, за мяжой. Навошта, разумееце, навошта пасадзілі культурных дзеячоў, такіх як Павел Белавус, напрыклад, мой паплечнік і сябар. Чалавек працаваў на беларускую справу, выдаваў вышымайкі, выдаваў кніжкі для дзетак беларусак. Навошта чалавека пасадзілі? Гэтыя гады, якія ён сядзіць, фактычна гэты крэатыўны чалавек не выпускае гэтых прадуктаў, а яны, гэтыя прадукты, як не парадаксальна, нават для беларускай сучаснай улады, яны служаць на плюс, а не на мінус. Таму што пакуль існуе гэтая культура, пакуль яна выдаецца, тады і нашая ўлада можа сказаць, вось гэта наша, а там не наша. І гэта не трэба ціснуць. А навошта ціснуць беларусаў замежжа, напрыклад, калі ёсць нашыя амбасады, которые перасталі выдаваць пашпарты. Пытанне, навошта яны стаяць, гэтыя амбасады? Таму што палітычныя погляды могуць быць розныя. Нават у дэмакратыі. Ты можаш быць там левым, правым і гэтак далей. Але функцыя дзяржавы павінна заставацца. Павінны выдавацца дакументы, грамадзяне павінны атрымліваць гэтыя дакументы і гэтак далей. Вось у мяне, напрыклад. У мяне 12 гадоў, вось майму пашпарту, ён ужо скончыўся 2 гады таму. У мяне ніколі не было замежнага пашпарта, таму што вось я чакаў, вось яно зменіцца, памяняю. І там, карацей, 2 гады таму можна было яшчэ падоўжыць пашпарт штампам. І я падоўжыў гэты штампам пашпарт, хаця першая старонка ўжо все скончылася, але ён быў актыўны. Ну вось ён і зараз скончыўся, а нічога не мяняецца. І фактычна нас гэтая дзяржава змушае, каб мы атрымлівалі замежныя пашпарты нават тых, хто гэтага ў прынцыпе не хацеў рабіць. Гэта, на маю думку, вельмі недальнабачна, потому что калі ты беларуская дзяржава, то ты нясеш апеку над усімі грамадзянамі Беларусі. І калі гэтыя грамадзяне карыстаюцца гэтымі пашпартамі і гэтымі паслугамі, ну то твоя сіла мацнейшая. А калі ты выкідваеш сотні тысяч
грамадзян, за гэты карабель, твой карабель становіцца слабейшым. Гэта просто стратэгічна. Таму наша сучасная дзяржава, мне здаецца, яна трохі павінна все-таки пераасэнсаваць сябе у сэнсе таго, як яны ставяцца да усіх беларусаў, нягледзячы на іх палітычную пазіцыю. І калі так адбудзецца, то можа быць гэта будзе шляхам да некага дыялогу і гэтак далей, гэтак далей. І гэта будзе на карысць усім, таму што Беларусь, яна адна. І пакуль існуе беларуская культура і беларускія людзі, існуе ў тым ліку гэтая дзяржава, за якую яны так трымаюцца. А ты верыш у дыялог і ў тое, што без крыві, без сілавога сцэнару, як это кажуць, мы зможам вярнуць сабе сваю Беларусь? Я веру. Я веру абсалютна, таму што, ведаеце, мне здаецца, у Беларусі яно так і будзе. Вось. Менавіта дыялог і некія такія перамовы, вось нешта такое. То бок, калі будзе, то такім метадам. Сіла яна павінна быць, калі ёсць сіла ў рукаве, гэта, канешне, добра. Але нават 20-й год нам паказаў, што беларусы ў масе сваёй гэта людзі настроеныя на больш такі мірны дыялог. Вось. Ну, пасля 22-го года мы пабачылі, скажем так, больш баявую такую частку беларусаў, і яна ёсць. Гэта вельмі добра, таму што чым большы дыяпазон інструментаў маем, тым лепей. Але кардынальна, я думаю, што все-таки карысна было бы, карысна мірна, мірным шляхам, так як гэта адбывалася, напрыклад, у Польшчы. Вось. Па-другое, беларусы это дастаткова разумная і такая рацыянальная, я бы сказал, паўночная нацыя, паўночнага характару. Мы не гарячыя людзі у масе сваёй. Мы паўночнікі, мы такія скандынавы, балтыйцы, вось нешта такое. То бок нам, калі прыклад Украіны як бы ставіць, гэта абсалютна іншыя людзі, трэба разумець. Як бы украінцы гэта паўднёвыя людзі. Яны, скажем, хутчэй прымаюць рашэнні добрыя ці кепскія, хутчэй дзейнічаюць, але гэтыя вынікі, яны як бы у іх ёсць, якія ёсць, у іх свой шлях. І я жадаю украінцам як хутчэйшага, канешне, мірнага неба, у першую чаргу, гэта нашае жаданне, але жадаю таксама адстаяць сваё абсалютна, таму што мы гэта ведаем даўно, мы іх ведаем даўно і любім і шануем, а ў Беларусі свой шлях. Беларусь гэта не Украіна, гэта іншыя людзі, іншая ментальнасць, таму ніколі нас не трэба параўноўваць там ні з Украінай, ні з Расіяй той же самай. Беларусы, яны гэта вот больш як літоўцы, палякі, вось такія людзі, еўрапейскія, такія больш такія рацыянальныя, я бы сказаў. Яны падумаюць, што ім там выгадна, што не выгадна, вось. Таму, ну, я думаю, што ў нас все ж таки вось гэтым метадам яно і прыйдзе, але люстрацыя павінна быць абавязкова. То бок гэта, ну, я не кажу, што ўсіх там і гэтак далей, але все гэта, скажем так, той, хто павінен адказаць, ён павінен адказаць, но без гэтага ніяк, ну, справядлівасць гэта справядлівасць. Ну і такое апошняе пытанне. Скажы ўсё ж таки, ці няма у цябе перасцярогі, што калі сітуацыя зменіцца, ну, умоўна кажучы, муры рухнуць, і мы будзем мець магчымасць вярнуцца ў Беларусь. І вот мы, умоўна скажучы, вот з табой, вот Лукашук, Свінцэн, там такія радасныя, беларусы там праз каля мяжы, глядзіце, мы для вас такую файную нацыянальную ідэю сфармулявалі, там следам за нами там Анатолий Лябедько, глядзіце, якую я тут канстытуцыю напісаў, там яшчэ там астатнія, а мы вот тут вот эканамічныя рэформы, а мы тут яшчэ там што Лявон Артурович ззаду, а я вот такі тут альбом для вас напісаў, эмігранты 2.0 вяртаюцца, а там вот такія сядзяць беларускі, пакурваюць і кажуць, ведаеце што, дзе вы там свае ідэі фармулявалі, канстытуцыі з рэформамі пісалі, вот тады дуйце і
і там што хочаце з імі рабіце. Вы даўно згубілі сувязь нашай зямлёй. Вы не разумееце, як мы тут живем, чым жывуць, што нам баліць і якое ў нас бачанне. Мы самі разбяромся. У нас тут і свае фармулёўшчыкі ёсць, і песень самі панапісваем, і рэформы папрыдумляем. Як думаеш, магчыма такое? Не, такое немагчыма абсалютна. Больш за тое, калі гэты цягнік будзе ехаць, мы на дах лакаматыва паставім крамбамбулю, вот Лявона Артуровича з трубамі, заязджаць будзем з трубамі. А беларусы нас будуць толькі радасна вітаць, таму што ва ўсіх гэтых з'ехаўшых, скажем так, засталіся там іх сем'і, яны ж вялікія, гэта ж не толькі тата і мама, гэта ж шырокія колы людзей. І з гэтымі людзьмі тыя, хто з'ехаў, маюць штодзённыя стасункі. Гэта немагчыма разарваць гэтыя сувязі. І яны будуць толькі радасна вітаць. І ўся Беларусь чакае гэтага вяртання гэтых людзей кожны дзень. І самыя мудрыя людзі з таго боку, людзі, якія ўжо пажылі, калі мы з імі размаўляем, яны кажуць: не бойся, гэта ўсё зменіцца, так будзе не заўжды. Як ты думаеш, ці цяжка нам будзе выціснуць сябе канчаткова таго чырвонага чалавека, пра які нам столькі гадоў кажа Святлана Алексіевіч, а да ўсяго яшчэ і лукашыстаў, лукашызм гэты выціснуць сябе з наша, ну я маю на ўвазе з сябе, маючы на ўвазе ўсё беларускае грамадства. Я думаю, гэта неяк наўмысна нават не трэба выціскаць, таму што павінен прайсці час, і час расставіць все на свае кропкі, час усё сам выцісне. Паглядзіце, напрыклад, от 7 лістапада ёсць такое свята, ведаеце, это калі да помніка Леніна прыходзіць 5 чалавек. Ну, 100 там 50 гадоў таму прыходзіў 1 000 000 чалавек, 30 гадоў таму там 50 000. Вот яны давялі да такога, што прыходзіць там 5 пенсіянераў да этого помніка Леніна на свята вот этой рэвалюцыі, бо яны тады былі малыя, здаровыя. Людзі чаму любяць гэты Савецкі Саюз? Таму што яны былі маладыя і здаровыя. У чалавеку ты нават яго ў канцлагер хаця бы пасадзі, ён будзе малады, здаровы, ён табе скажа: там было добра, там было нешта такое добрае. А чаму? Таму што яны проста былі маладыя, і ў іх было вясёлае жыццё. Чалавек любую маладосць у любым гэтым узгадвае. Таму гэта натуральным чынам все зменіцца, не трэба як бы нікога выціскаць. І насамрэч эвалюцыя, яна больш такая карэнная змена, калі робіцца гэта эвалюцыйным характарам. Вось. А мы павінны канцэнтравацца на сваім. Мы павінны працаваць над сабой. Кожны з нас павінен быць лепшым, трэба больш працаваць, інвеставаць у беларускае, у беларускую культуру, і яны паціху да гэтага ўсяго падцягнуцца, таму што яны пабачаць, што гэта добра. А гэта сапраўды добра. Мы ж не прыдумваем некі міт, мы проста хочам нармальную дзяржаву, мы размаўляць хочам на сваёй мове. Гэта нічога страшнага. Мы хочам слухаць сваё і шанаваць сваё. Гэта вельмі натуральныя рэчы. Ну тады на завяршэнне ўсё ж таки нацыянальная ідэя ад Змітра Папко, ад Вінсента якая? Давайте так: будь сабой, кажы ўсім, што ты беларус. Будь сабой і кажы ўсім, што ты беларус. Альбо калі не кажаш, што ты беларус, ну так ты і не з'яўляешся сабой. Выдатная нацыянальная ідэя. Зміцер, вось гэтую кнігу я хочу прэзентаваць табе ў якасці падзякі за удзел у нашай праграмы ад Еўрарадыё, ад праграмы Ідэя Х, ад сябе асабіста. Слухайце сваё, слухайце Вінсента, слухайце нашыя песні, слухайце нашыя эфіры. Увогуле, будьце сабой і паўсюль кажыце, што вы беларусы. Жыве Беларусь! Жыве!